Прамая, як страла, кілометр даўжынёй побач з галоўнай магістраллю Гомеля. Вуліца Шылава – гэта практычна суцэльная прамзона, жылых дамоў тут амаль што і няма. Сваё імя вуліца атрымала ў 1968 годзе, відаць. Тым же часам датуюцца і ўсе мясцовыя пабудовы. На прамзонаўскай вуліцы Шылава заўсёды нешматлюдна. Нібыта існуе яна па ўсіх законах канспірацыі, як і герой, імя якога яна носіць – Іван Шылаў. Он часто переодевался в немецкую офицерскую форму, появлялся в компаниях офицеров, разговаривал с ними, получал оттуда информацию. Ну, его акцент не выдавал в нем, так сказать, нашего соотечественника, это играло на пользу. Поэтому, скажем, при взрыве в казино он пронес туда беспрепятственно взрывчатку, заложил взрывное устройство. Собственно, благодаря ему этот акт состоялся. У стане ворога Іван Шылаў быў вядомы як обер-лейтенант Фрыдрых Генкель. Малады, светлавалосы афіцэр лічыўся за свайго сярод армейскіх кадравікоў. Аднойчы ён быў запрошаны на ўрачысты вечар у гонар узяцця Масквы. Дзясяткі нацыстаў на чале з нямецкім генералам дзялілі шкуру незабітага мядзведзя. Праз некаторы час Фрыдрых Генкель выйшаў з рэстарана, пакінуўшы ў гардэробе сумку з міны запаволенага дзеяння. У разгар банкета прагрымеў выбух. Загинули фашистский генерал и его подначаленные. Испытал трудности застенков гестапо. Не выдал своих товарищей. Оказался стойким. В результате, так сказать, в конце июня, через полтора месяца после ареста, был казнен. Кадравы ваенны Іван Шылаў у пачатку вайны ўдзельнічаў у абаронных баях за Гомель. Яго полк быў разгромлены. Шылаў з іншымі трапіў у акружэнне, але ж прарваўся і выйшаў да сваякоў у Гомель. Ён працягнуў барацьбу з акупантамі, ужо ў якасці падпольшчыка. Дзясятак эфектыўных дыверсій яго групы трымалі акупантаў у пастаянным страху. На зло ў Шылава і яго баявых таварышаў былі задзейнічаны амаль усе сілы мясцовых абвер-каманд. Вясной 42-го гестапа займалася выключна вышукам дзёрзкіх падпольшчыкаў. Іван Шылаў і яго баявы сябры Раман Тимафеенко былі расстрэляны ў адзін дзень і пахаваны ў адной магіле. Вось тут, на алеі герояў побач з іншымі падпольшчыкамі, знайшлі вечны пакой легенды нашага Гомеля. Іх імёнамі назвалі вуліцы, бо без іх подзвігаў і горада магло не быць вогуле. Віталь Доўгі, Александр Александроніц, Тэлерадыё, кампанія Гомель.